не представляю себе теперь жизни без этого университета. Мне каждый год я боюсь, что вдруг его закроют. Здесь есть все возможности человеку развиваться и не превращаться в старика. Самае галоўнае, што нас матывуе то, што гэта праграма дазваляе вельмі хутка бачыць вынікі. Калі ты бачыш, як людзі змяняюцца, становяцца больш камунікабельнымі, знаходзяць новых сяброў, як яны ўключаюцца ў нейкія цікавыя гарадскія падзеі, як яны ладзяць самі рознага кшталту дабрачынныя акцыі, прыходзяць з новымі ініцыятывамі, это, конечно, натхняе на работу. Это вельмі ўдзячная аўдыторыя, таму што это людзі, якія добраахвотна прыходзяць, якія прыходзяць з высокай матывацыяй, і працаваць з імі на самой справе вельмі прыемна. Якасць жыцця сталых людзей мы паляпшаем наступнымі 3 стратэгіямі. Першая – это сацыяльная актывізацыя, другая – інтэлектуальная і трэцяя – фізічная. І вакол усяго гэтага мы будуем нашу праграму.